Беларусь часта прысутнічае ў вашых працах і выступах як важны, хоць і суседні кантэкст. У тым ліку і сёння. На вашу думку, у чым галоўная трагедыя і, магчыма, галоўная сіла беларускай гісторыі? Мы ўжо гаварылі пра метафару брамаў Еўропы. Ва ўкраіне гэтыя брамы Еўропы маюць тэндэнцыю то адчыняцца, то зачыняцца, у залежнасці ад абставінаў. У Беларусі ж яны ў асноўным адчынены, і яны адчынены з прычыну недахопу моцнай ідэнтычнасці і моцнай дзяржаўнасці. Украіна таксама пакутуе ад гэтых праблемаў. Але, як я ўжо казаў, там узнікае казацкая дзяржава, якая спрабуе адыгрываць уласную ролю. Яна стварае сваю эліту, якая пазней становіцца падмуркам украінскай нацыянальнай ідэнтычнасці ў 19 стагоддзі. Менавіта гэтыя людзі, прадстаўнікі казацкай эліты, якая гаварыла на той жа мове, што і насельніцтва, стварылі першыя гісторыі Украіны ў 19 стагоддзі, фармавалі мову, збіралі песні і гэтак далей. У Беларусі ж большую частку гэтай працы рабілі не тыя эліты, якія гаварылі па-беларуску. Таму я думаю, што галоўная праблема Беларусі – гэта недахоп сапраўднай суб'ектнасці. Я кажу пра гэта, таму што ведаю, наколькі сур'ёзна Украіна пацярпела ад недахопу суб'ектнасці, а Беларусь, верагодна, церпіць ад гэтага яшчэ больш. Калі вы не кіруеце ўласным лёсам, а за вас гэта робяць іншыя, тады здараюцца самыя розныя дрэнныя рэчы. Вы не кантралюеце сваю будучыню, і гэта той выклік, які мы маем сёння і які спрабуем пераадолець. Украіна цяпер знаходзіцца ў стане вайны, найгоршай вайны 21 стагоддзя. Але гэта не першая вайна на ўкраінскай тэрыторыі. Тут былі першая сусветная вайна, другая сусветная вайна, і ўпершыню украінцы ваююць за сябе, а не за нейкую іншую імперыю. Пра беларусаў сёння я не магу сказаць таго ж. Таму для мяне гэта і ёсць галоўны выклік, але я гістарычна аптымістычны і веру, што мы гэта пераадолеем. Якія галоўныя сцэнары будучыні Беларусі вы, як гісторык, бачыце? Як вы лічыце, ці магчымы расейскі імперскі канцэпт так званага рускага міра без Украіны, але з Беларуссю? Безумоўна, такую магчымасць нельга выключаць. Адна з рэчаў, якія паказала гэтая вайна ў выпадку Украіны, гэта тое, што украінская ідэнтычнасць сапраўды ўмацавалася. Яна ўжо нікуды не знікне. Адносна Беларусі няма такой упэўненасці. Ці, прынамсі, у мяне няма такой упэўненасці. Бо цалкам магчыма, што калі Расія прайграе ва ўкраіне, то спосабам кампенсаваць гэтую паразу ў вачах расейскага грамадства і гэтак далей стане рэалізацыя тых дакументаў, якія былі падпісаныя яшчэ ў 90-е гады паміж Ельцыным і Лукашэнкам аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Тым не менш, я застаюся аптымістам па дзвюх прычынах. Першая заключаецца ў тым, што сам факт існавання, магчыма, не цалкам суверэннай, але ўсё ж вельмі асобнай беларускай дзяржавы, ужо сфармаваў насельніцтва, грамадзянаў, для якіх беларуская дзяржаўнасць мае каштоўнасць. Адмаўляючыся рабіць тое, што рабілі астатнія суседзі, а гэта па сутнасці нацыяналізацыя, ці ва ўкраіне, дзе нацыянальная дзяржава ўзмацняла ролю украінскай мовы і культуры, ці ў Расіі, дзе ўзмацняўся расійскі нацыяналізм, Беларусь адмовілася ісці гэтым шляхам. Але адмаўляючыся ад гэтага, яна фактычна стала больш асобнай і ад Расіі, і ад Украіны, чым была раней. Гэта іранічна, але такім чынам у Беларусі сфармавалася іншая культурная сітуацыя, чым у суседніх краінах. А потым пратэсты, масавыя пратэсты некалькі гадоў таму прадэманстравалі, што ўрад не кантралюе ўсё цалкам. Урад не адзіны суб'ект, які вырашае будучыню Беларусі. Існуе таксама грамадства. Існуе Беларусь, якая жыве, праўда? Цяпер значная яе частка знаходзіцца ў эміграцыі, іншая ў самой Беларусі. Але я думаю, што перамога Украіны і той крызіс у Расіі, які, як мне здаецца, гэта можа выклікаць, калі адбудзецца, сапраўды створыць акно магчымасцяў для Беларусі, каб заявіць пра той узровень суб'ектнасці, якога краіна не мела вельмі доўгі час. Таму, калі я кажу, і не толькі я гэта кажу, што украінцы ваююць не толькі за сябе, я думаю, што яны таксама ваююць за будучыню Беларусі.
І гэта разумеюць не толькі тут, у Любліне, Варшаве, Кіеве ці Менску, гэта таксама разумеюць у Маскве. Таму стаўкі ў гэтай вайне значна вышэйшыя, чым проста пытанне таго, што будзе з Украінай. Сотні беларускіх добраахвотнікаў ваяроў ва ўкраіне таксама ваююць не толькі за ўкраіну, але і за будучыню Беларусі. Дзякуй вам за вашы разважанні, за ваш аптымізм. Нам гэта вельмі патрэбна ў гэты цёмны час. Вялікі дзякуй. You're welcome.